Першая кніга Параліпаменон, раздзел 10. Філістынцы ж ваявалі супраць Ізраэля. І ваяры Ізраэля ўцякалі ад філістынцаў і падалі, параненыя на гары Гільбоя. І калі пагналіся філістынцы за Саўлам і сынамі яго, яны забілі Йонатана і Абінадаба і Мальхісуа, сыноў Саўла. І разгарэўся бой супраць Саўла, і адшукалі яго лучнікі, і паранілі яго стрэламі. І прасіў Саўл свайго збраяносца: «Выцягні меч свой і забі мяне, бо часам падбягуць гэтыя неабрэзаныя і будуць здзекавацца з мяне». А збраяносец не хацеў гэта рабіць, напалоханы. Дык схапіў Саул меч і кінуўся на яго. Калі яго збраяносец убачыў, што Саул памёр, сам ён таксама кінуўся на меч свой і памёр. Дык згінуў Саул і 3 яго сыны. Увесь дом яго прапаў адначасова. Калі ўбачылі ўсе ізраэльцы, якія жылі ў лагчыне, што яны ўцякаюць і што Саул і яго сыны загінулі, дык яны пакінулі свае гарады і разбегліся хто куды. Затым прыбылі філістынцы і пасяліліся ў іх гарадах. Такім чынам, назаўтра прыйшлі філістынцы, каб зняць адзенне з забітых, і знайшлі Саўла і сыноў яго, якія ляжалі на гары Гільбоя. І калі яны знялі адзенне з яго і адсеклі галаву, і забралі зброю яго, яны разаслалі па сваёй зямлі кругом абвясціць гэта ў храмах ідалаў і народам. А зброю яго палажылі ў храме Астарот, а галаву яго прыбілі ў храме Дагона. Калі пачулі гэта жыхары Явіса ў Галааде, гэта значыць усё, што зрабілі філістынцы з Саўлам, паўсталі ўсе мужныя людзі і забралі целы Саўла і сыноў яго і прынеслі ў Явіс і пахавалі косці іх пад дубам, што ў Явісе, ды пасцілі 7 дзён. Такім чынам памёр Саул дзеля несправядлівасці сваёй, таму што не споўніў загаду Господа, што прыказаў яму, ды не пільнаваў яго, а нават раюся з варажбіткай, а не раюся з Господам. Таму ён і забіў яго, і царства яго перадаў Давіду, сыну Ясея.